Вітаю, сябры! З вами Квадрат, і мы ў трэці раз вяртаемся да канферэнцыі E3. Гэтым разам глядзім на Bethesdu і Тода на Skyrim Говарда, якога было мала. Але пра гэта пазней. У адрозненне ад Microsoft зараз мусіць быць кароткае відэа. Каб даведацца, ці атрымаецца, пачынаем. У адрозненне ад рэшты канферэнцыі чарговасць гульняў будзе зменена. Спачатку будуць цікавыя, потым рэшта. Першая гульня, Ghostwire Tokyo, закранае паранармальныя з'явы ў Токіо, падчас якіх знікаюць людзі. Амаль нічога з геймплеямі невядома, але трэйлер выглядае кліматычна. Калі чакаць гэтую гульню, таксама невядома. Але выглядае ўсё нібыта Танас атакуе Токіо, дзе бавіць час Хокай, які ўжо ронен. Неважна. Wolfenstein Youngblood будзе працягваць гісторыю першых дзвюх гульняў рэбута, ажно праз 20 год. Дзве дачкі Біджэя Бласкавіча шукаюць свайго тату ў Парыжы. Я б спадзяваўся пабачыць нешта кшталту сабацёра, але, канешне, будзе звычайная стралянка. На гэты раз са смакам каопа. Выйдзе гульня 26 ліпеня, таму яшчэ ёсць час, каб нагнаць першыя дзве гульні. Deathloop. Шутер ад першай асобы, у якім б'юцца дзве асобы. Той, хто хоча зламаць бясконцы цыкл, і тая, хто хоча гэты цыкл захаваць. Дакладна, нічога не вядома. Таму проста робім нататку на будучыню і ляцім далей. А я прадказваю, што гэта будзе нудны онлайн-шутан, але спадзяюся на гульню з сюжэтам. Ну а зараз шматок сала на патэльні з бульбай. Doom Eternal. Нам абяцаюць пашырэнне фабулы гульні праз уключэнне яшчэ дзвюх светаў. Нябёсаў і яшчэ нейкага, я праслухаў якога. Разам з пеклам, на Марсе і нашай зямлёй атрымліваецца 4. Геймплей выглядае, як і ў найноўшым Думе, і музыка таксама трымае якасць. Таксама у гульне будзе асіметрычны онлайн-рэжым, у якім два гульца дэмана будуць біцца з максімальна ўзброеным Думслеерам. Таксама гульцом. Мусіць быць цікава, але не для мяне. Выйдзе гульня 22 лістапада, таму рыхтуйце дубальтоўкі і бензапілы, а таксама размінайце шыя для музыкі. Акрамя гэтых 4 гульняў было яшчэ гэта. Мабільны Test Blades, зараз они на Nintendo Switch. Дадатак з NPC, дыялогамі і квестамі да Fallout 76, а таксама Battle Royale. Новы дадатак да TES Online, хіба яшчэ недастаткова дарагая гульня. Нібыта рэбут, нібыта спін-офф старажытнага камандара Кіна. Мабільны. Новая фракцыя ворагаў, мех, машына, а таксама пашырэнне гісторыі. У Rage, які атрымаўся жудасна нудным і ўжо мала каму патрэбны. Wolfenstein для віртуальнай рэальнасці. Скардзіцца не буду, але цалкам не маё. Ну і, канешне, бібліятэка для распрацоўшчыкаў, якая палягчае стрымінг гульні праз воблака. Якое заўгодна. Ці то Stadia ад Google, ці xCloud ад Microsoft. Цудоўна! Але цалкам не патрэбна. Вось у выніку мы і маем сярэднюю канферэнцыю. Вельмі сярэднюю. Цалкам выступ Тода Говарда быў падобны да прабачэння за папярэднюю канферэнцыю і за Fallout 76 асабліва. Падчас самой канферэнцыі крыху нервавалі ўстаўкі з нашым кам'юніці, бо збівалі з настрою, а таксама некаторых прэзентёраў было цяжка слухаць праз іх акцэнт. Так ці інакш, мы ўбачылі дзве новыя гульні і даведаліся пра даты рэліза яшчэ 2 гульняў. Таму я і сказаў сярэдняе, а не дрэннае. А мы паглядзім, што будзе далей. Развітваюся з вами, але зусім ненадоўга. Рыхтуйцеся да канферэнцыі Devolver Digital, якая будзе, мякка кажучы, незразумелая і незвычайная. А зараз да пабачэння і бывайце!